У сваіх творах ён жадае ўсім добра. Гэта пра майго сённяшняга суразмоўцу, пісьменніка Аркадзя Журавлёва. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Аркадий Трофимович, ну вось вы, так сказать, маладзечанскі чалавек, але вы нарадзіліся не ў маладзечне, а, як вы пісалі, у вельмі прыгожым месцы. Раскажыце, калі ласка, пра вашу радзіму, пра месца вашага нараджэння. Моя вёска называется Гарани. Это Сморгонщина. Самый куток літаральна Гродзенскай области. Вёска невялічкая, усяго 40 хат, 40 дымоў, як раней пісалася. Вось. Але вёска дружная, яна узвышаецца на беразе возера Свір. Это самое доўгае возера в Беларусі. Калі нарач самае глыбокае, то Свір самая доўгая. Вёска для мяне яна по жыцці, вось ужо колькі год, так сказаць, яна цешыць, конечно, падтрымлівае. Ну, а дэбютавалі вы ў Смаргонскай газеце, так, будучы вучнем 5 класа? Так. Як гэта было? Ведаеце, а была нейкая вечарына. Вечарына была. Ну і мне нешта так захацелася, так закарцела. А я бацькі выпісвалі заўсёды ў нас раёнку, светлы шлях. Ну і я, так сказаць, прысутнічаў ад пачатку до канца на этой вечарыне. Прыйшоў да хаты, напісаў, пачытаў, што не падабалася, трошки нешта там паправіў, што я лічыў, і адправіў у Спаргоні. А на той час працавалі хорошыя журналісты Віталь Мурылёў і Валянцін Грышченко. Яны адразу прачыталі, і Віталь Мурылёў мне патэлефанаваў. Вы ведаеце, патэлефанаваў. Такое рэдка, в той час, што вы. Як апублікавана, выйшла газета, апублікавана. Сам чытаю. На сём небе, я ж надрукаваўся. А ў школу, ў клас прыходжу, дык это ж усе, вон пісьменнік прыйшоў, ведаеце. Вот, і настаўнікі па-іншаму пачалі глядзець. Но некаторыя вучні так і падазрона, калі што якое, Журавлёў зараз напіша. А як вы апынуліся ўвогуле ў маладзечні? У 76-м годзе я вярнуўся з войска і адразу восенню ўжо паступіў на факультэт журналістыкі БДУ. І ў гэтым годзе пазнаёміўся я з выпускніцай філфака БДУ Нонай Васілевіч. А яна ўжо працавала, была размеркавана ў нашу школу, якую закончыў, Вішнеўскую школу сярэднюю, настаўніцай мовы і літаратуры. Вяселле згулялі, ўсё, і год пражылі мы у гаранях, у маіх гаранях. Яна з гарань хадзіла, ездзіла, падвозілі, і часта хадзіла аж за 5 кіламетраў на працу у Вішнева. Ну, трэба ж ужо нешта ж мяняць. Маладзечна пераедзем. Ну, маладзечна, дык у маладзечня. Пашукала яна ўжо і месца працы. Школа, вечерняя школа была, а я ж перавёўся тады ўжо на завочнае аддзяленне. Я ж на дзённае паступаў журфака. Ведаеце, ну, неякую так атрымалася і ўдала. Пераехалі, год за годам, далі інтэрнат мне, на заводзе працаваў, І вось гэтыя, ведаеце, першыя мае крокі ў прафесію, праца на прадпрыемстве, далі мне штуршок да
спостереження чоловіка робочого характеру. З ким ви працювали? Починав я з інженера по соціалістичному споборництву. Затым мяне праз гарадскі камітэт партыі мяне у экскурсійнае бюро і адразу загадчыкам аддзела экскурсійнае бюро. А там ведаеце колькі людзей. Там же ўсе з вопытам. А я ж малады, яшчэ студэнт уже завочнікам стаў. Ну нічога. А ў газету калі ўжо прыйшлі? А ў газету ўжо прыйшоў, калі мяне зноў забралі на прадпрыемства на гэта. Таксама кіраўнікі дамовіліся, давайте Журавлёва назад нам. Вось. І ў газету, ўжо трэба газета, адкрывацца газета павінна, 81 год, а рэдактара няма. Дык якога рэдактара, кажуць, дырэктар кажа, вось, Журавлёў ёсць, гатовы. Ну, перевели меня сюда редактором, приборостроитель, рускомовная газетка. Вось. Ну, а починати це ж вельми нелегко. Треба ж усі підприємства галіни гэтай попередить, переписку, каб віншаванки некие для першого номера были. Гэты шлях пачынаўся таксама. Я ведаю, што вы пасля школы не ў універсітэт пайшлі, а пашлі ў ПТУ. Так, тут такія сямейныя... Хаця школу вы закончылі? Школу закончыў я, і трэба было паступаць. Школу закончыў хороша, я чацёркі, пяцёрку у мяне былі, і было рекомендация директора школы у Гродзенский институт, педагогічный институт. Так. Вось, мама захворела, и ее поклали у больницу. И, конечно, пришлось на господарце дома. Я на господарце остался, и еще молодшие заставаліся малодшыя браты з сястрою заставаліся дома. Трэба ж і ў школу выправіць, трэба ж і пакарміць. І гаспадарка свая ўласная была, і карову даіў, і хадзіў дзённая таксама да рэчкі за 2 кіламетры. Трэба ж падаіць і днём, і вечарам. Ну нічога, спраўляўся, таму што бацька працаваў у калгасе і трактористом, тады я у той час. І пакуль прыйдзе, ну уже прыцемкі, маму выпісалі, і паехаў, я ўжо кастрычнік быў, паехаў у маладзечне, трэба ж так, вучыцца. Паехаў у ПТВ Маладзечанская, да дырэктара адразу пайшоў, дырэктар паглядзеў мой атэстат, 4-5, на токара, кажет, знойдем место. И, так сказать, по першай часе кресло принесли мне, сидел в аудитории, 31-м был. Ну, учился добро, кончил это самое, ну... Ну, токаром не попрацавали, не? Токаром попрацавал 1 год. Ну, так, все ж таки, так сказать, есть такая досвід. Мы говорим про вашу биографию, и это такая биография человека поколения, вось пасляваенное поколение, которое вось не спознало войны, але бацькі спознали войну. И, конечно, было нелегко и непросто. И, напэўна, вось гэтыя все успаміны, увесь гэты досвед выліліся потым у першыя творы, у першыя апавяданні, у першыя матэрыялы, звязаныя з жыццём. Некоторые мои герои, до которых я звертаюсь, бывает, что и в опошних своих творах, в оповеданиях, тому что настолько яны увайшли у меня глибоко, так как рабочие, вот памятаю, такие данные были рабочие, что без напомину выходили у выходные дни на працу. Я ведаю, что и у Ожик вас запрашали, так. И запрашали, так сказать, у іншыя выданні. Вы не поехали? Так, были запрошения. Первое было запрошение на белорусское радио. Эра Васильевна
Авраменко. Так, запросила меня до себе ў кабінет, пам'ятаю, і довго вона за мною розмовляла, уговорювала. Пам'ятаю той кабінет. Пам'ятаєте, да? Він неяк причемнений був. На першому поверсі. Так. На першому. Червоне 4, Ой, перший Аркадь, поверх. ну що ви, давайте. Я ви тільки пишете. почав працювати власним кореспондентом. Ну, я не погодився, кажу, міняти, а починати, бо тут сім'я, тут те саме, а не погодився. Ніяк, може і даремно. Ну, з вишині пережитого і прожитого, так сказати, я не шкодую. А другая пропанова была перевести у Вожик от Валентина Владимировича Блакита, редактора тогочасного Вожика. Ну вот написал письмо запрошения на имя директора моего предприемства. Я показал, привез это запрошение. Он не погодился и на мене трошки і я бачу, що зуб займів. Тоді я дав попятную, ведаєте, дав попятную. І після цього, як я другий раз не зробив такий заход, на 10 рублів повищив мені заробок, оклад. Кого вы могли назвать своими наставниками? Я могу творчим наставником по великим рахунку назвать человек великой души и открытый, щедрый Виктор Гордей, земля пухом ему. Что тычется гумору, свой некий унесок, свое легкое слово даў і Алесь, конечно, пісьменкоў, хоць у яго там невялікі гэты час быў, але вось мы сустракаліся, і паколькі ягоная жонка, там, парафянаў, моя там княгінін прыпынак цягніка, так сказаць, некалі ён кажаць, ну вось, чаго ён праз маладзечанскіх хлопцаў запрашаў мяне, чаго журавель не едзе, нашы жонкі з аднае стараны. Я прыслухоўваўся, які Геннадзь Миколаевич Бураўкін. Ён маё пару апавяданняў у Вожыку рэдагаваў пры Валентину Владимировичу Блакіту. Он мне падказаў некалькі такіх хадоў. Ну, я пагадзіўся, ну, правильно. Скажите, вот вы один со своих краезнаўчых нарысаў назвали «Край Купалы да зорак нас кліча». А якія аўтары яшчэ клічуць да зорак вас? Ну, па-першае, я браў неяк арыенцір уже сталыя на Івана Пятровича Шамякіна. Янка Сіпакоў. Ну и, конечно, Михаил Стральцов. Это тая для мяне зорка, якой я хотел бы хоть крышечку дотягнуться до яе. А вось як вот вы ацэньваеце сённяшнюю моладзь, літаратурную, творчую, журналістскую, якая вось сёння працуе там у ваших мясцінах? Много творцаў, і паэты ёсць, і празаікі, ну, публіцысты, конечно. І все тое, што яны робяць, яны таксама даюць нейкі унёсак у нашу маладзечанскую скарбонку, літаратурную маладзечаншчыну. Я вось, напрыклад, даваў характарыстыку для ўступлення ў саюз пісьменнікаў маладой паэтэсе Тацяне Атрошенко. Вось. Ну і яна спеўная дзяўчына, і хороший голос, і піша сама песні. Ну, магчыма, я не задаў вам такое пытанне, якое б вы хацелі, каб я вам задаў. Мажліва, тое, з кім бы я хацеў з наших знакамітых першаадкрывальнікаў нашай Беларушчыны паразмаўляць, сустрэцца. Ну, гэта цікава. Ну, з Карынай, это само собой, это
нават не абмяркоўваецца. Я хацеў бы паразмаўляць з Францішкам Багушевічам. Чалавек займаўся, можна сказаць, нават прыватнай справай, а марыў пра агульнанацыянальную, марыў пра мову нашу. Вось гэта вышыня, вось гэта узлёт, вось гэта мары, вось гэта асялок таго, на чым павінна трымацца наша мова і наша родная краіна. Дзякуй вам. І я нагадаю нашим телеглядачам, што сённяшнім маім госцем быў пісьменнік, журналіст Аркадій Журавлёў. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.